дзяўчынкі і хлопчыкі. Лесік, добрай раніцы. Прывітанне. У мяне учора такі добры дзень быў. Мы з сяброўкай гулялі ў цырк. Весела было. А я з сям'ёй у зоопарк хадзіў. Я вельмі за вас рады. Лесік, што з табой? Чаму ты такі сумны? Бо я за свайго сябра хвалююся. З ім нешта здарылася? Ён захварэў? Не. А што ж тады? Не магу расказаць. Чаму? Бо гэта сакрэт. Ён прасіў нікому не расказваць. Сакрэты выдаваць нельга. Таму і сяджу, маўчу. А ў самого душа не на месцы. Нешта сур'ёзнае? Вельмі, вельмі сур'ёзнае і дрэннае. Сябр можа трапіць у вялікую бяду. Ой, тады нешта трэба рабіць. Але што? Дайце параду. Як мы можам раіць, калі не ведаем, што здарылася? Ну, добра, раскажу. Бо вельмі хачу сябру дапамагчы, да не ведаю як. Толькі абяцайце, што нікому не скажаце. Ну, а калі справа такая сур'ёзная, што кагосьці трэба будзе выклікаць на дапамогу? Так, розныя сітуацыі бываюць. Тады гэта будзе ўжо не сакрэт. Ну, сам думай, казаць ці не казаць. Не магу маўчаць. Слухайце, мой сябар сустрэўся з дрэннымі хлопчыкамі, і яны сказалі, калі не аддасі свой планшет, табе дрэнна будзе. Жах які! Гэта сапраўды вельмі нядобрыя хлопчыкі. Я же кажу, і цяпер мой сябар баіцца выходзіць з дому. Я яго разумею. Толькі з бацькамі выйсці можа. Але ж ён не можа ўсё жыццё прасядзець у кватэры. Тыя хлопчыкі ўвесь час яго цікуюць. Сапраўды бяда. Што ж яму рабіць? Слухай, а чаму ён бацькам не скажа? Тады ўсе яго палічаць баязліўцам. Чаму? Не ведаю, але ён так кажа. Дык лепей сядзець і дрыжаць? Не. Вось што, Лесік, справа сапраўды сур'ёзная. І тут без дапамогі дарослых ніяк не абысціся. Трэба ім паведаміць. А як жа сакрэт? Гэта іншы выпадак. Вядома, ёсць сакрэты, якія трэба захоўваць. Вось, напрыклад, калі мне моя сяброўка расказала, што ёй вельмі падабаецца адзін хлопчык, я нікому не гаварыла. А які хлопчык? Ілля, гэта сакрэт. А калі размова ідзе пра небяспеку, зусім іншая справа. І я так думаю. Дык што, тэлефанаваць бацькам? Абавязкова! Яны прыдумаюць, што рабіць. Але ж мой сябар палічыць мяне здраднікам. А што для цябе важней? Каб цябе не называлі здраднікам, ці бяспека сябра? Вядома, бяспека сябра. Дык якія пытанні? Тэлефануй хутчэй. Ну добра, я пайшоў. Удача. А мы пакуль з гледачамі мультфільм паглядзім. Мультфільм паглядзелі. А дзе Лесік? Няўжо яшчэ гаворыць па тэлефоне? Не дзіва, справа ж сур'ёзная. Кася, Ілля, усё ў парадку. Правда? Як мы рады. Раскажы, як усё было. Я патэлефанаваў. Трубку падняў бацька майго сябра. Ну я яму ўсё і расказаў. А ён што? Ён зрабіўся вельмі сур'ёзным і падзякаваў мне. А потым? А потым пазваніў сам сябар. І таксама падзякаваў. Здорава! Я вельмі баяўся, што ён пакрыўдзіцца на мяне. Але ён і сам быў рады, што я так зрабіў. Уяўляю, як яму было страшна, а цяпер усё скончылася. Так, тата тут жа знайшоў тых хлопчыкаў і пагаварыў з імі па-мужчынску. Яны абяцалі болей нікога не чапаць. Ой, як добра, што ўсё добра скончылася. А я як рады, проста камень з душы. Сябры, і вы памятаеце, што ёсць такія сакрэты, пра якія нельга маўчаць. Калі вы клапоціцеся пра сваіх сяброў. Цяпер, калі ўсё так цудоўна склалася, можна і мне адпачыць. Вядома, адпачні, Лесічак. Вось, сядай тут, зараз мы для цябе мульцік уключым. Табе зручна? Дзякую, вельмі зручна. Глядзі. Ну што, Лесік, ты адпачыў? А
Адпачыў. Тады давайте гуляць. Давайте, у што? У гульню, якую прапануе часопіс «Рюкзачок». І што ж гэта? Угадай мелодыю. Як у яе гуляць? Трэба угадаць, якая знакамітая песенька гучыць. Без слоў? Вядома, без слоў. Складана. Але ўсё ж трэба паспрабаваць. Ну што, пачынаем? Пачынаем. Тады першае заданне для цябе, Ілля. А я павучуся. Слухай мелодыю. Ведаю, гэта песенька «Блакітны вагон». Малайчына, Ілля, угадаў. І так хутка. Упирается прямо в небосклон. Каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. А цяпер твоя чарга, Лесік. Ой, я хвалююся. Не трэба, калі што, мы дапаможам. Праўда, сябры? Чуеш? Гэта лёгка. Ну, добра. Кася, уключай. Ага, слухай уважліва. Ну, Лесік. Ну, ты дакладна ведаеш гэту песеньку? Не ведаю. Сябры, давайте разам дапаможам Лесіку. Ля-ля-ля-ля-ля. Весело живет. Ну? Гэта ж Чунга-Чанга. Ну нарешті. Просто жить на нем легко и просто чунга-чанга. Наше счастье постоянно. Жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Я ж не стамілася. Ну, прабач, што я так доўга не мог здагадацца. Нічога, Лесік, галоўнае, ты справіўся. А як наконт цябе, Кася? Што? Паспрабуеш угадаць песеньку? Лёгка! Запускай мелодыю! Слухай. Ой! Ой, нешта знаёмае! А я ўжо ведаю. Няўжо? Зараз я здагадаюся. Пазнала! Гэта песенька ў любым малым дзіцяці. Правильно? Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Ну, як вам спадабалася гульня, якую часопіс «Рюкзачок» прапанаваў? Вельмі. Можа, яшчэ пагуляем у яе? Абавязкова, толькі не зараз, бо пачынаецца мультфільм. Ну добра, глядзім. Ну што, давайте далей гуляць ва «Угадай мелодыю». Што, спадабалася? Вельмі. Чакай, Лесік, у часопісе «Рюкзачок» шмат цікавых гульняў можна знайсці. І ты ўжо нешта іншае знайшла? Ага, любимую гульню дзяцей краіны Бірмы. Называецца яна «Шарык у далоні». А як у яе гуляць? Гульцы становяцца шчыльным радком уздоўж рысы, а рукі трымаюць ззаду. У вядучага шарык, ну ці каменьчык. Ён ходзіць за іх спінамі і незаўважна кладзе шарык аднаму з гульцоў у далонь. Той, каму дастаўся шарык, павінен тут жа выскачыць з рада, а астатнім трэба яго ўтрымаць. А калі гулец усё ж выскачыць? Ён займае месца вядучага. Ха-ха, здорово! Хочу пагуляць. Давайте хутчэй клікаць сяброў. Тут жа гульцоў 5 трэба. Не меней. Чакайце, а з гледачамі развітацца. Прабачце, сябры. Захапіліся. І вы паклічце сяброў, развучыце з імі гэтую новую гульню. Будзе весела. Да пабачэння, сябры. Сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Каму патэлефануем? Давай, Андрэй. І Дашы, і Вары, і Біяце таксама. О, таксама Біяце.